Зручна, хутка і камфортна. Такі прынцып заложаны ў канцэпцыю перавозак пасажыраў маршрутнымі таксі. З гэтым у асноўным згодныя людзі, якія карыстаюцца іх паслугамі. Достаточно удобно, потому что на работу быстрее добираться, чем на автобусе. Через смартфон по приложению просто заказываешь, видишь, где находится такси и через сколько приедет. Маршрутчики 6-го маршрута, мне водители там нравятся все практически, потому что и и внимательные, и так, чтобы возили, чтобы там падал с сидений, как есть. Более-менее вежливо относятся. Ну, единственное, бывает иногда, кажется, таксичка такая старенькая, уже неудобная для пожилых людей, конечно, там и зайти в таксичку, и выйти там с этого, ну, а которые маршрутные такси, такие уже более новые. Нормально, удобно. Крыху іншы пункт гледжання на гэтых удзельнікаў дарожнага руху у супрацоўнікаў дарожнай міліцыі. Яны сцвярджаюць, маршрутчыкі вельмі часта грэбуюць нормамі бяспекі пры перавозцы пасажыраў і парушаюць правілы. С начала текущего года с участием водителей маршруток на территории нашей области зарегистрировано 13 дорожных аварий, в результате которых 2 человека погибли и 33 человека получили травмы различной степени тяжести. Водители маршрутного транспортного средства, садясь за руль своего автомобиля, должны понимать, что они отвечают не только за свою жизнь, управляя данным транспортным средством, но и за жизнь своих пассажиров. Штрафныя санкцыі для маршрутных таксі за парушэнне правіла перавозкі пасажыраў даволі сур'ёзныя. За першы раз да 4 базавых велічынь, паўторна да 8. З пачатку года да адміністрацыйнай адказнасці ў вобласці прыцягнута звыш 1000 чалавек, у Брэсце 450. Толькі падчас правядзення гэтага рэйду на вадзіцеляў маршрутных таксі было складзена 8 пратаколаў. Асноўныя парушэнні – перагруз, калі ў салоне перавозіцца значна больш пасажыраў, чым гэта прадугледжана тэхнічнымі магчымасцямі маршрутнага таксі. А таксама парушэнне правілаў маневравання, праезд на забараняючы сігнал светлафора, размовы па мабільным тэлефоне і шмат іншых. Ад гэтага залежыць бяспека дарожнага руху і пасажыраў. Павышэнню дысцыпліны сярод вадзіцеляў маршрутак, на думку супрацоўнікаў ДАІ, можа паўплываць і неабыякавая пазіцыя іншых кіроўцаў, якія здымаюць парушэнне маршрутчыкаў на відэарэгістратары, а потым дасылаюць матэрыялы ў дарожную міліцыю. І такіх выпадкаў даволі многа. Па кожным з ім вядзецца разбіральніцтва. Так што ад культуры і бяспечнасцю перавозак пасажыраў маршрутамі таксі супрацоўнікам ДАІ яшчэ прыйдзецца папрацаваць. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».